Усіх вітаем, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст дочкі, маткі, дзе дзве журналісткі Дар'я Гардзейчык і Ірына Новік абмяркоўваюць усякія цікавыя пытаннішкі з пункту гледжання розных пакаленняў. Мы насамрэч не дочка з маткай, але з пункту гледжання маркетынгу вырашылі, што гэта будзе файная назва для нашага падкасту. А сёння мы са спадарняй Ірынай сабраліся, каб паразмаўляць пра антураж, які нас атачае, і пра то, як правільна варыць суп. Ну, Даша, як звычайна, жартуе, бо сёння мы будзем гаварыць пра беларусаў і беларусак з вёскі і з горада. Бо я, напрыклад, даже лічу, што калі нехта мне кажа, што я з Мінска, то мне вельмі хочацца паскрабці яго пазногцем альбо спытаць: а соткі твае дзе? А да бабулі куды цябе вазілі? Ну і гэтак далей. Насамрэч, ёсць і тыя мінсукі, якія кажуць: ну, я просто до 17 год жыў у Жабінцы, а пасля пераехаў у Мінск. Ну, я себе лічу мінсуком, я ж не лічу, што я з Жабінкі, у рэшце рэшт. Ну, так. Нарэшце, мушу сказаць, што я заўсёды кажу, што я з вёскі, а насамрэч я з гарадскога пасёлка Вялікая Бераставіца. Гэта там, дзе пункт пропуска Баброўнікі Бераставіца, а вы думалі, дзе. І гэта тое, што ў старой беларускай класіфікацыі называецца мястэчка. А вы, спадарня Ірына, адкуль? Зараз называецца аграгарадок, напэўна, так? Не, гарадскі пасёлак. Гарадскі пасёлак. Конечно. Ага. У мяне сітуацыя ўвогуле вельмі складаная, бо фактычна я нарадзілася ў Магілёве. Гэта запісана ў мяне ў пасведчанні аб нараджэнні. Але тое, што я нарадзілася ў Магілёве, гэта выпадковасць, такая гульнявая. Проста мае бацькі былі студэнтамі і там вучыліся. Таму я лічу, што я з Клецка, такая мяшчанка з Клецка. Але вясковае жыццё мне вельмі блізкае і знаёмае. А як вы там аказаліся ў вёсцы? Ну, мае ж бацькі былі настаўнікамі, і чароўнае слова размеркавання паслала іх ва ўсякія розныя глыбінкі нашай краіны. Ну, мае бацькі нарадзіліся ў Бераставіцы, пасля заканамерна я нарадзілася ў Бераставіцы. І каб вы разумелі, гэта такі гарадскі пасёлак, дзе 5000 чалавек насельніцтва. І гэта вельмі спецыфічная сітуацыя, калі вы не ведаеце вось усіх, але ў прынцыпе, звычайна, табе можа твая бабуля ці твая каляжанка казаць: ну гэты, што жонка ў бальніцы робіць, ну маленькі такі, ну што гуляе. І ты такая: а, гэты. Ну, то бок праз 2, 3, 4 поціскі рукі ты ведаеш усіх усё роўна, нават калі асабіста вас не прадставілі адно аднаму. Дакладна. І што самае цікавае для мяне як школьніцы, гэта калі ты ў двары гуляешся з дзецьмі, пасля ты з гэтымі самымі дзецьмі гуляешся ў школе, пасля ты ідзеш у музычную школу і там гуляешся з гэтымі самымі дзецьмі, а калі завітваеш у бібліятэку, то тых же самых дзяцей ты там і спаткаеш. І гэта таксама цябе піхае ў нейкую пастку, калі ў цябе няма опцыі перайсці ў іншую школу, калі што, ці змяніць адзін кружок на іншы, таму што ў цябе не склаліся стасункі, ці цябе там забулілі. Ты заўсёды вось у гэтым калектыве, з якога няма выйсця. У мяне таксама ёсць досвед навучання ў беларускай вясковай школе, беларускамоўнай вясковай школе. І насамрэч там вось гэтая дзіцячая супольнасць нават з розных вёсак, бо з розных вёсак у адну школу ездзяць, яна вельмі моцная. І мы ездзілі там з адной вёскі ў другую у госці, там можна было паначаваць, там недзе пагаварыць, там пахадзіць на нейкія у клуб, там ці жукоў майскіх палавіць, у скрыначку ад запалак пакласці. Тым часам Бераставіцкая школа была цалкам рускамоўная, таму што мы лічыліся як гарадская школа, бо пасёлак-то гарадскі, і гэта райцэнтр, суадносна мы мусілі вучыцца па-руску. У Рэспубліцы Беларусь вось такія цікавыя заканамернасці. І я памятаю, для мяне першым шокам было, калі я патрапіла ў іншую школу, і яна была беларускамоўная, і там расклад быў напісаны па-беларуску, там усе былі з беларускамоўнымі падручнікамі, аказваецца, матэматыка можа выкладацца па-беларуску, і фізіка, што самае цікавае. Так, і пры ўсім пры гэтым са мной у групе, уже калі я паступіла ў Гродзенскі дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купала, вучылася дзяўчынка таксама з вясковай беларускамоўнай школы, і аказалася, што беларуская моўная школа гэта вялікая рэч, таму што, па-першае, яна была лепшая ў групе па беларускай мове, па-другое, яна ведала ўсю тэрміналогію беларускамоўную з усіх галін навук, якіх мы суадносна не ведалі. Проста не ведалі, так, і вучыліся з нуля. Я вучылася таксама ў беларускамоўнай школе. Праўда, для мяне гэта скончылася не вельмі прыемна, калі мяне перавялі ў рускую школу, бо з мяне ўсе смяяліся.
Як так апынулася? Ну, яны смяяліся, што я гавару так альбо па-руску з беларускім акцэнтам, альбо там нейкія словы беларускія ўжываю. Вось і першы год у рускамоўнай школе для мяне быў проста выпрабаваннем. Зразумела, як вы ў рускамоўную школу-то патрапілі, што пераехалі ў горад? Ну так, мы пераехалі з вёскі ў горад, бо бабуля стала хварэць, і проста мама хацела, каб быць бліжэй да яе, і мы з вёскі пераехалі ў горад. І што гэта быў за горад? Клецк, мой любімы сталічны горад Клецк. А колькі там насельніцтва? 11 тысяч на той час было. Ну так, круто вообще. І як выглядаў тагачасна горад Клецк? Ой, ну, прыкладна таксама, як і зараз. Але там было 2 школы, вось, і я вучылася ў другой. Ну, вось, другая школа, яна больш старэйшая за першую. Там вучылася моя мама ў гэтай школе. І яна для мяне павінна была быць вельмі цёплай, але першы год быў вельмі складаным. І вас прям булілі за беларускую мову? Ну, з мяне смяяліся проста за беларускія словы, за вымаўленне такое беларускае. Ну і, конечно, па рускай мове за дыктоўку некую я атрымала 3, і гэта было, ну, застрэліцца проста. Я памятаю цікавы момант з першага класа, калі мы вучыліся толькі пісаць па-руску, калі ніхто не даваў рады напісаць слова «щенок», таму што ўсе пісалі «шчэнок», «счэнок» і як заўгодна яшчэ. Ну, што казаць, як бы беларуская фанетыка... І шчасце, да. Абсалютна, яна нікуды не дзенецца, як вас не русіфікуюць. Насамрэч, спадарыня Ірына, тое, што з намі адбылося, што мы ў нейкі момант з нашых вёсак пераехалі ў гарады, гэта вельмі заканамерны працэс. Я ж таксама пераехала ў Гродно, калі паступіла ва ўніверсітэт. Па якой прычыне не было ў Бераставіцы універсітэтаў, а вучыцца ва ўніверсітэце я чамусьці па сваёй наіўнасці прагла. Дык вось, гэты працэс называецца урбанізацыяй. Што ты кажаш? Такое слова я ніколі не чула. Раскажы, калі ласка, што гэта за штука такая урбанізацыя? Урбанізацыя – гэта калі расце роля гарадоў у жыцці грамадства, і ўсё грамадства так перамяшчаецца, перасоўваецца з вёсак, уласна кажучы, у гарады. І для Беларусі характэрная вельмі высокая ступень урбанізацыі, таму што яна складае на 2024 год 81%. Это значыць, што больш за 80% насельніцтва жыве менавіта ў гарадах. І для мяне гэта вялікая трагедыя, бо вось калі зараз я ў Еўропе дзе-небудзь падарожнічаю, то я больш за ўсё люблю глядзець не гарады, а менавіта вёскі, вось там, дзе куды яшчэ урбанізацыя не дайшла. Напрыклад, у Нідерландах мне вельмі падабаюцца вёскі, дзе такія домікі прыгожыя, каля кожнага доміка стаіць машына, падведзены канал, там стаіць яхта, і такія пляцовачкі, якія-небудзь і столікі, і там дзеткі гуляюць. І я б хацела, каб у нас таксама былі вёскі і жыць у такой вёсцы. Што самае цікавае, як кажа United Nations Population Division, то бок АОНаўская дивізія папуляцыі, дакладна не вылеціць час нешта там, это не было закляцце некае даже. Я баюся, што калі я сказала АОНаўская дывізія, просто у нас прыляціць які-небудзь снарад, таму што... Метеозонд. Так. Колькі дывізій у папы рымскага? Запытаўся адзін вядомы дзеяч. Так вось, па іх дадзеных у 60-м годзе, памятаеце, што было ў 60-м годзе, спадарыня Ірына? Ну, трэба так паднапружыць мазгі. Так, як зараз памятаю. Дык вось, там у гарадах пражывала толькі 32% беларускага насельніцтва. Але, здаецца, гэта было таму, што у сялян не было калхознікаў, калгаснікаў не было пашпартоў, і проста іх фактычна як крапасных трымалі, як рабоў у гэтых вёсках, правда, не давалі ім выехаць. А я лічу гэта рашэнне, спадарыня Ірына. Прыязджаем у Мінск, забіраем пашпарты. Так, звозім усіх у вёску і кажам, ну вось адпрацуеце 10 год, як маладыя спецыялісты, вернем пашпарты, але не факт. Будзеце дрэнна працаваць, будзеце працаваць усе 15. Насамрэч, людзі, калі пераязджаюць, а ў нас у пэўны момант па Украіны узяла і пераехала, яны сутыкаюцца з пэўнымі праблемамі. Спадарыня Ірына, акрамя булінгу, ці былі нейкія праблемы, з якімі вы сутыкнуліся? Ну, я думаю, калі мы пераехалі ў горад, па-першае, Клецк не такі вялікі горад, і праблемы асобыя не было. А з іншага боку, ну, мне ўзгадваецца Гродно, вось хутчэй зараз такой урбанізацыі, калі там будавалі, напрыклад, азот, там і хімвалакно, і вось тады ж хваля гэтых людзей проста хлынула ў горад з вёсак. Такі вы ж тады хлынулі акурат? Не, я трошкі якраз пазней.
Вы на ўсё гатовенькае, уже стаяў азот, Так, уже уже азот бурліў і стаяў, кіпела так, там так, жыццё. так. Вось, і тады якія былі праблемы, а жыць не было дзе людзям. Я проста як узгадаю, як расказваюць, як яны жылі ў гэтых інтэрнатах, па 28 чалавек у адным пакоі, там некай шторкаю, анучкаю адвешаная сям'я ад сям'і, фанерныя сценкі і ўсё такое. Вось гэта праблема была, я думаю. Калі я ў 10-е гады 21-го стагоддзя прыехала ў Гродна, там гэтая праблема была больш-менш вырашаная. Студэнты і студэнткі філфака, пераважна, канешне, студэнткі, малі права жыць на вуліцы Пралетарскай у горадзе Гродна. Круто вам Не было. просто так. Так, быў інтэрнат, правда, толькі для першакурсніц і першакурснікаў, а для ўсіх астатніх, ну, толькі для тых, хто былі актывісткамі БРСМу, прафсаюзу і чагосьці там яшчэ. Аднак, якая была цікавая праблема? Я была абсалютна як суслік у гіпермаркеце, напрыклад, з талонамі, якія трэба прабіваць, вось гэта ў аўтобусе, а ў Гродні яшчэ былі вельмі спецыфічныя кампостары. Ты або устаўляеш білет у такую жалезку, і ты націскаеш на ручку, а ён зажоўвае гэтую паперу і не аддае цябе, і ты такая аддай, а ён не аддае. Вось, або трэба уставіць білет і як далбануць па такой пластыкавай фігні, вось, каб яго пракампаставаць. І для мяне гэта былі пэўныя загадкі. Па-першае, па-другое, для мяне была загадкава, як это за перасоўванне трэба плаціць. Як бы у Бераставіцы ты просто ходзіш пешу. Акрамя таго, мне, каб даехаць да універа, трэба было выязджаць за 50 хвілін да пачатку заняткаў, выхадзіць з хаты за 50 хвілін да пачатку заняткаў. У Бераставіцы такой праблемы не было. Як бы калі ты нават ідзеш на супрацьлеглы край Бераставіцы, ты дойдзеш за 20 хвілін няспешным крокам. Дакладна, я таксама помню, што ў Клецку я магла на фізкультуру пераадзявацца, бегаць не ў раздзявалку хадзіць, а да хаты проста пабегчы. І за перапынак вялікі паспець туды і абратна. І паесці яшчэ можна, ў прынцыпе. Ну, калі вельмі хочацца. Пры вялікім жаданні. А вялікія гарады, я да гэтага часу, я такая некая вясковая кабета і засталася, я да гэтага часу не магу сябе камфортна адчуваць у вялікіх гарадах, бо калі нешта не памяшчаецца ў маю мапу, у мой навігатар у галаве, то я просто адчуваю сябе як нешта ў прорубе. Рыба? Ну, да, так, хай будзе рыба. Ты што называецца, я ў лесе як рыба ў вадзе, ты ў лесе як рыба ў лесе. Вось спадарнірна, вы як рыба ў лесе. Я як рыба ў лесе, так. І з гэтым, з парасонам рыба. Вось. Насамрэч, я думаю, што гарадскія жыхары і жыхаркі, яны маюць пэўныя прывілеі па праве свайго нараджэння. І я кажу не толькі пра сітуацыю, калі вам атрымалася трохпакаёўка на праспекце Янкі Купалы дзе-небудзь. Ад бабулі ў спадчыну. Так. А я яшчэ кажу пра тыя сітуацыі, калі мне, напрыклад, мае мінскія сяброўкі расказваюць пра сваё дзяцінства і кажуць: ну, я вось у 7 год пайшла на мастацкую гімнастыку, пасля мне не спадабалася, я пайшла на вакал, пасля займалася джиу-джитсу, а ў 14 год я зразумела, што ў мяне ёсць пэўнае прысягненне да ўсякіх сацыяльных тэм, да дапамогі. Я пайшла валанцёрыць у Чырвоны крыж, пасля я зразумела, што гэта крынж, і я пайшла працаваць яшчэ кудысьці, і вось у іх рэзюмэ пачынае разрастацца ўжо ў 14 год, калі яны актыўныя. Я ў свае 14 год магла пайсці ў Бераставіцкі раённы дом культуры і сказаць: а можна я у вас тут пайграю паўлінку? А мне маглі сказаць: не, дзевачка, тут ужо ўсе палінкі занятыя. Ну, у мяне ў Клецку было прыкладна як у цябе ў Бераставіцы. У мяне была музычная школа, і гэта адзіная крыніца культуры, которая была мне дасяжна. Ну, урокі малявання ў школе. Бібліятэка, раённая бібліятэка. Я ледзьве не забыла, гэта вельмі крута. Ну, апроч музычнай школы нічога ў мяне не было. Мы з сяброўкай хадзілі на этюды. Это я зараз такое слово ведаю. А тады мы просто бралі лісціку клетачку, аловак і ішлі на возера, малявалі. Там у нас была млын такі стаяў, вось гістарычны, потым яго спалілі. Там яшчэ якія-небудзь кусты, кветачкі, вось гэта ўся была наша адукацыя. То бок нас там выхоўвалі, калі папа Карла, калі ніхто. Неяк так. А слова рэзюмэ я ўвогуле не ведала у свае 14. А CV? Ніякіх CV і не выражайся тут. Насамрэч, мы з маімі гродзенскімі аднагрупніцамі адну не вельмі-то разумелі ў некаторых момантах, таму што я намагалася патлумачыць, што вось ёсць такі хлопчык, яны запытваюцца: а ён табе хто? Я кажу: ну як хто? Ён мой сусед, а яшчэ мы вучыліся ў паралельных класах, а яшчэ мы разам хадзілі на маляванне, а яшчэ штосьці. А яшчэ ён сын мамінай сяброўкі, правда? Дакладна, ну таму што калі як бы маміна сяброўка жыве на суседнім паверсе, ну то як ты з гэтым абыдзеся? І вот неяк так, а яны гэта не ўлавлівалі, па-першае.
па-першае, па-другое, яны не разумелі, як так выйшла, што я хадзіла на маляванне зноў жа, а не хадзіла там на штосьці яшчэ, калі ў мяне відавочна былі схільнасці да чагосьці яшчэ. Я табе скажу па сакрэту, калі б твае сяброўкі даведаліся, што я да першага курса універсітэта ў туалет хадзіла на вуліцу, яны б увогуле не зразумелі. І вось гэта я думаю, што не ведаю, як зараз, напэўна, ўжо не так. Я спадзяюся, што не так. Але вось такой перавагі ў мяне таксама не было. Так гэта называецца культурніцкі разрыў, насамрэч, спадарня Ірына. Так, Калі людзі ёсць. з адных сацыяльных груп, напрыклад, з вёсак, не разумеюць людзей з іншых сацыяльных груп, напрыклад, з гарадоў. І насамрэч, у сувязі з тым, што працэс урбанізацыі ў Беларусі адбыўся rapidly, вельмі хутка і вельмі крок па крокава, вельмі шыбка, назовем гэта так, людзі не паспелі ўвогуле пераналадкаваць усю культуру, і, напрыклад, большасць літаратуры, якая напісаная там да пэўнага часу, яна апісвае нейкі сельскі побыт і сельскі кантэкст, і суадносна людзі, якія знайшлі сябе ў нулявых гадах недзе пасярод беларускіх гарадоў, яны проста не ўязджаюць, што там адбываецца. Я проста памятаю са школы, як мы чыталі «Людзі на балоце». Па-першае, я не спаліся, для мяне гэта ўвогуле трохі іншы свет. Па-другое, што я чытаю? Я вось проста чытаю кнігу, і я разумею, што на працягу 2 старонак мне апісваюць нейкія сельскагаспадарчыя працы, якія робяць нейкімі сельскагаспадарчымі прыладамі, якіх ужо не існуе, і гэтыя працы і прылады яшчэ і называюцца нейкімі дыялектнымі назвамі, і я прачытала 2 старонкі, літары знаёмыя, быццам бы кірыліца, а сэнсу няма для мяне. Для мяне было прасцей. Я ўсе гэтыя рэчы ведала, бо у дзеда ў нас такі ў двары у горадзе, дарэчы, быў такі вялікі сарай, і там на сцяне віселі ўсе тыя плужкі, баронкі, дзед это ўсё вельмі любіў. І для мяне гэта было натуральна, бо там агарод быў вялікі, соткі, яблыні раслі. І прытым яшчэ дзед і кусты стрыг перад домам, і ў нас такія былі дрэвы кружочкамі падрэзаныя. Не ведаю, дзе ён навучыўся, але вось у нас так было і па-гарадскому, і па-вясковаму, то бок такі мяшчанін, такі мяшчанскі быт быў. Вось якраз моя сяброўка, которая выкладае беларускую літаратуру ў школе, расказвала, як яны праходзілі там з дзецьмі ў якім 5 класе, можа, якім палескіх рабінзонаў. І там сюжэт, што хлопчыкі аказаліся на выспе, рака разлілася, і яны не маюць магчымасці дабрацца да вёскі, а тут яны знаходзяць там браканьераў, і такі дэтэктыў сялянскі на выспе адбываецца. І яна кажа, я ў пэўны момант бачу, што дзеці сядзяць з такімі тварамі, нешта яны не разумеюць. Стала іх распытваць, дзеці кажуць, так а чаму гэтыя хлопчыкі там сядзелі тыдзень, а не маглі па мабільнаму пазваніць да хаты? У нашым дзіўным працэсе урбанізацыі, спадарня Ірына, ёсць яшчэ праблема, акрамя таго, што горад і вёска адно аднаго не разумеюць, і праблемы з разуменнем літаратуры. Такія два міра, два шапіра. Так, абсалютна. 2 душы, гарэцкі, зарэзкі, ўсё як трэба. Насамрэч, ёсць такі феномен, як незбалансаваная урбанізацыя. Гэта калі у нас у 1 ці 2 гарадах грамадная колькасць насельніцтва жыве, а ўсе астатнія тэрыторыі гэта проста перакаці поле. У чым праблема? Па-першае, экалогія. Таму што ў гэтым вашым Мінску светлавое забруджванне. Усё па-свінску, да. Так, няма чым дыхаць, мінсукі пацукі, давайце яшчэ каго-небудзь абразім. Мала ж абразілі сёння якіх-небудзь добрых і файных людзей. Тым часам, як вёскі праходзяць у запусценне, там пачынаюць жыць ваўкі, мядзведзі, там усё зарастае нейкім баршчавіком і невядома чым. Няма каму працаваць у калгасе. Насамрэч, проста вось гэтыя тэрыторыі зямлі, якія маглі быць прыдатныя для ўсякага сельскагаспадарчага, яны проста стаяць кінутыя. Яны не стаяць кінутыя, але іх апрацоўваюць, так сабе. Іх апрацоўваюць так, як апрацоўваюць у калгасе. То бок з імпэтам, але трохі без адмысловай адукацыі, назовем гэта так. Вось, то бок праблем, насамрэч, з гэтым даволі шмат, і некаторыя краіны, якія сутыкнуліся з аналагічнымі праблемамі, яны думаюць, а як бы гэтага пазбегнуць? Як бы зрабіць так, каб у вас людзі не жылі ў адным вялізным горадзе, дзе з кропкі А у кропку Б трэба ехаць 28 гадзін на рэактыўным самалёце, а потым яшчэ гадзіну на ліфце, правда, да работы падымацца. Менавіта. А неяк больш-менш нармальна, збалансавана размеркаваліся па ўсёй тэрыторыі вашай краіны, і гэта было б не такая нагрузка на інфраструктуру і на экалогію. А ведаеш, чаго мне больш за ўсё шкада? Што вось раней
па таму, як апрануты чалавек, можна было сказаць, з якога ён рэгіёна. А зараз толькі ўсе настолькі урбанізаваныя, што нават краіну не вызначыш па таму, як чалавек апрануты. Усе ў адных і тых самых брэндах і ўсё. І зараз вось я проста калі гляджу, што вот такіх строй клецка-капыльскі, а вось такая вышыўка характэрная для градзеншчыны, а вось гэта вось адназначна нешта такое ганцавічскае. І так шкада, што гэта сыходзіць, так хочацца это злавіць і вярнуць абратна ў сваё жыццё, вось такую менавіта лакальную некую адметнасць, што вот у маёй вёсцы вось так хустку завязвалі, у маёй вось такі каптурык насілі. І што ў тым вашым Мінску? Там і H&M. О, і Зара. Ну да, і Зара, так. Ну што яшчэ, манго ёсць там, да, бершка, што яшчэ? Манга, авокадо. А у нас нармальныя гарбузы. А у нас гарбузы, так. І морквы. І цыбулька. Так, спадарыня Ірына, вы закранулі тэму, якая на некалькі доктарскіх дысертацый па эканоміцы наконт таго, што з гэтым рабіць і чаму яно так атрымліваецца. І гэта глобальная праблема, што ёсць гэтыя танныя брэнды, якія выкарыстоўваюць дзіцячую працу ў якіх-небудзь падвалах Бангладэша, а нейкія лакальныя брэнды і лакальныя творцы, вытворцы, яны застаюцца занядбанымі, асабліва калі ў вашага насельніцтва там сярэдні прыбытак не вельмі высокі, яны не могуць сабе дазволіць гэтыя штучныя вырабы. Не толькі адзенне, правда, бо з тымі самымі з вырошчваннем гародніны ці садавіны тое ж самае, правда, адзін нейкі фермер ці гаспадар не зможа супрацьстаяць вялікім нейкім такім установам. Ну, як бы дзе Ашан, ідзе баба Галя на которая рынку. Там стаіць пры дарозе са сваімі яблычкамі, которые чарвячкі паелі, экалагічныя. Ну, смачна же, і пратэін адразу. Чарвяк-то пратэінавы. Так. Ну, вось глядзіце, што робіць Польшча, напрыклад, з тым, каб людзі ўсё-такі не цягнуліся ўсе ў Варшаву, а не асядалі на іншых месцах. Па-першае, яны не перамаглі працэс урбанізацыі. Цалкам яго перамагчы немагчыма. Людзі сцякаюцца ў гарады, але можна прынамсі зрабіць так, каб яны не сцякаліся ў адзін вялікі горад. Што для гэтага можна зрабіць? Напрыклад, можна пабудаваць нармальную інфраструктуру, узяць грошы еўразвяза і пабудаваць нармальныя дарогі, нармальныя чыгункі, правесці інтэрнэт і ўсякія там сродкі сотавай сувязі па ўсім свеце, і тады людзі будуць больш захвочаныя заставацца на сваіх лакальных месцах, бо там усё ёсць. Я б хацела, каб у Беларусі таксама так было. Я ўжо нават выбрала сабе ў Гродзенскай вобласці такую заброшку, такі закінуты маёнтак, у которым я мару калі-небудзь выкупіць за адну базовую і зрабіць там сядзібу, куды я буду запрашаць людзей у госці, ну всялякія там дранічкі, кішкі, на гарбузовыя супы і ўсё астатняе. А зараз слёнкі пацякуць, спадарыня Ірына, а хоць у якім кірунку? Сапоцкін, Богушоўка, што там? Ну, Волковыцкий район. Уже выбрано. Не буду пакуль все не скажу, а то кто-нибудь перахопить. Подорожка, да? Ну, нет, Подорожка это ж ну, ладно. Іншая песня. Там іншы гаспадар. Добра, Подорожк пакінем іншым уладарам. Ну, у прынцыпе, недалёка ж ад мяне. Недалёка. Так, каменем дакінусь ад Берставіцкага района. Ну, і ў мяне там все будзе. І коні, і опера, і вот это самое, да. Театр придворны. Калі мяне душыць ностальгія акурат па гэтых мясцінах, па Берставіцкім, па Ваўкавыцкім раёне, я еду на польскае Подляшще, то бок па-нашаму, дзе дакладна такі самы ландшафт, клімат і, ў прынцыпе, архітэктура вясковая. І вось што я заўважыла. Ёсць два вялікія гарады. Бельск-Подляскі і Хайнувка, яна жа Гайнаўка па-нашаму. Нормальная наша Гайнаўка, то прыдумвалі нейкіх хайнувак. Вось, і паміж імі... У мінулым панядзелку... А паміж імі... з бацькам мы на продаж саршку. Ну так. А ты гавары, я тут буду сабе спяваць ціхенька. А паміж імі чыгунка. І вось усе вёскі, якія па маршруце следавання цягніка, які ідзе па гэтай чыгунцы, яны могуць што 15 хвілін даехаць у Гайнаўку або ў Бельск-Падляскі. А зараз угадай, як з Гродна даехаць да Парэчча. Задушыцца ж можна. А потым яшчэ да этой дачы, да лецішча, да ўчастка, яшчэ 5 кіламетраў нясці на сабе гэтае там, што ты вырасціў на этой даче. Так мы даведаліся, што ў спадарыні Ірыны ёсць дача недзе пад Парэччам. Няма. Вы пра ведомственны санаторый Парэчча зараз сказалі? Не, ну, у маіх сяброў дача, і яны мне пра это расказвалі так, што я да гэтага часу памятаю. Ну, я магу сказаць, што, напрыклад, з Берставіцы патрапіць у якую-небудзь суседнюю Свіслачцы, у які-небудзь суседні Ваўкавыск было
Маламагчыма, то бок усё зроблена такім чынам, каб вы прыязджалі ў Гродна і пасля ехалі ў Ліду, Наваградак, Смаргонці, яшчэ кудысьці ў іншыя раённыя цэнтры Гродзенскай вобласці. Чаму так было зроблена, аднаму Богу ведама. Ну, напэўна, таму што на якім-небудзь азоце патрэбна была працоўная сіла даволі танная. Такім чынам мы даведаліся, што на Падляшші нікому не патрэбна танная працоўная сіла, але я магу сказаць, што гэтыя вёскі, дзе больш за тое на гэтым чыгуначным прыпынку яшчэ будзе якая-небудзь спецыяльная стойка для ровараў, куды можна паставіць свой ровар, на якім вы пад'ехалі. Не ведаю, праўда, што ўзімку рабіць, але, можа быць, для санак зрабіць нейкую такую паркоўку. А можна такія вот яны такія штукі, як мапедзікі, толькі вось на саначках, такія снегаходзікі, да. Яшчэ б у нас узімку быў снег, спадарня Ірына, было б зусім добра. Ну, тады ровар, ну што ты ўжо тут это? Добра, глобальнае пацяпленне не наша сённяшняя тэма. Мы сёння кажам пра глобальную урбанізацыю. Дык вось, я заўважаю за шмат якімі сваімі сябрамі і сяброўкамі, якія працуюць недзе там у айцішцы, у нейкай журналістыцы, што яны кажуць, я стамілася душой, я хочу кудысьці выехаць, слухаць птушак і працаваць за сваім ноутбукам не пад шум, а пад нармальнае стракатанне якога-небудзь вераб'я. І вось я думаю, што ім было б за шчасце з'ехаць куды-небудзь вот так у вёску. Вёсачку, да, так, конечно. Але разумець, што калі ім захочацца ў які-небудзь каворкінг ці па які-небудзь памкін спайс латте, яны проста сядуць на сягнік 15 хвілін, і вось яны ўжо ў сваім... Ну так, альбо дастаўку тую самую замовіць, і які-небудзь кур'ер правязе ім гэты самы гарбузовы латте ў іх вёску. Прекрасная ідэя. Насамрэч, я магу сказаць, што ўжо развіваецца ў Бераставіцкім раёне, пакуль мяне там не было. Там з'явілася некалькі службаў таксі. Ты бачыш, і куды ездзяць з Бераставіцы ці ў Бераставіцы на таксі? Напрыклад, ездзіць з Бераставіцы ў Эмінаўскі лес. О! Ці за эмінаўцаў ездзіць у Бераставіцкую паліклініку. Ці або з вёскі вялікія эйсманты едуць у вёску малыя эйсманты, таму што бабуля жыве ў малых эйсмантах, а сястра бабулі ў вялікіх. Супер, мне вельмі падабаецца такая карціна. А можна яшчэ да касцёла ездзіць ці ў царкву. Ага, ну так. Бачыце, і лакальны бізнес развіваецца. То бок, канешне, было б лепей, каб была якая-небудзь цэнтралізаваная нармальная маршрутка, а яшчэ лепей чыгунка. Чыгунка лепш, да, экалагічней было б і танней нашмат. Але што маем, то маем. Красей кажучы, застаецца нам толькі падтрымліваць малы бізнес, развіваць эканоміку, каб у людзей былі грошы на гэтыя таксоўкі. Мне каб у людзей былі грошы купіць сабе маёнтак дзе-небудзь у вёсы, аднавіць яго і зрабіць там бізнес, какую-нибудь сядзібачку, купіць сабе кросны, ткаць посцілкі і здзіўляць усіх на свеце. Ой, я б там разышлася. Вы праслухалі агітацыйную кампанію спадарні Ірыны, якая балатуецца ў еўрадэпутаткі на наступны год. Калі вам спадабалася гэтая праграма, галасуйце так. Галасуйце лайкам, пішыце каментары, што яшчэ варта дадаць у нашу праграму. Падпісвайцеся, нажимайце на званочак, што там яшчэ трэба рабіць. Ну, рабіце ўсё, што хочаце. І калі мы з вамі разам падымем беларускую вёску на ногі, то будзе вельмі добра, бо без нас яе паставілі толькі на калені. А я б хацела сказаць, што яна пакуль сядзіць на дупе роўна. Пачуемся. Пачуемся і пабачымся.